У эфіры рацыя мы разважаем, што можа быць у Беларусі, якія сцэнары развіцця падзей магчымыя. На нашым партнёрскім канале Пара выйшла гутарка з чалавекам, які разумее гістарычныя працэсы, стратэгічныя перспектывы Беларусі, магчыма, лепш за іншых. Гэта Зянон Пазняк. Поўная версія гутаркі у апісанні пад гэтым відэа, а зараз я прабягуся па самым цікавым. Многія разумеюць, што на вайне ва ўкраіне магчыма вырашальны этап. І ад развязкі залежыць, што будзе ў Беларусі. А навіны з Украіны не самыя станоўчыя. Выштурхоўваюць ЗСУ з Курскай вобласці. Расейцы бяруць новыя тэрыторыі, населеныя пункты ў Данеччыне. Але цікавыя падзеі наперадзе. Гэта і канец электаральнай кампаніі ў Штатах. Хоць Зянон Пазняк кажа, што не трэба перабольшваць і абнадзейвацца. Гэта яшчэ адзін важны фактар – рызыка дэстабілізацыі ў Крымлі. І вось што Зянон Пазняк кажа пра перспектывы, якія складваюцца. Перспектива разгортывается такая, что не загине Украина, я думаю, переможет, и не загине Беларусь. А вот режим сдохнет, можете не сомневаться. Такая же самая проблема, нависая и над режимом Путина, так само сдохнет. Питание только в часе, но и, как кажется, у разумных деяниях, какие, я сподіваюся, будуть, тому що та ситуація, яка зараз існує, вона нестабільна політично. Вона повинна розрішитися. Я думаю, в ближайші годы, а може і в ближайший час. А ми повинні бути готові кожен день. От завтра нечто починається, завтра Лукашенко летить на Марс, а ми повинні бути вже готові. І для цього не треба 1000 людей, по 50 чоловік, а то й 5. Бо в цій ситуації, коли піднімається нація, народ, і одного хопить. Так як у 20-ті годи, у 20-му годі було, не було одного, який б сказав би, не ходите туди без толку, идите в горсовет, окружайте его, створайте самокерування, створайте самоохову, роззброюйте ОМОН. Не было такого человека. Я ніколи не поддавался никакой панике, никакого пессимизма, потому что я разумею, рухається історія. Як це було? От, як було при Советах. Коли був Советский Союз, это так типа, никому в голову не приходило, что партия коммунистическая, все это упадет, все упало. И за 2 года до этого падения я выступал по телевидению с советским и сказал, что коммунистам конец, раз 2 года их не будет. Люди не ошалели. Либеральные все газеты, либеральные в Беларуси и районные все выступили, значит, супротив этого фашиста, негодяя, вот этого вот выступили. Элементарные речи. Так вот, теперь ситуация значно легче. Порівняти з советською. От. І глядячи на те, що ну, така складана ситуація, вельми шмат розумних людей, які мають інформацію, які ведають. І навіть ті, які тримають фігу в кишені, це наші люди. Прийде їх час, вони зроблять своє. Допустим, ситуація така може бути, що Путін упаде у силі. Упаде, Росія почне терпеть поражение, будет дренно на фронтах, его влада похищнется. Что зробит Лукашенко, я вам скажу докладно. И он станет на бок Украины. И скажет про Путина, вы посмотрите на эту скотину, что он наделал. А я же всегда говорил, я же всегда был за Украину. Он это скажет. И он уже подкидая, он уже бачачи на будущее, он уже подкидая всякие советам соломку. Бачачи, що все это, мы повинны думать про свой интерес, про свою нацию, про свою свободу, про свою державу, про свою культуру, как оборонить эту державу, как заховать ее, как не разбили ее инфраструктуру. Разумеете, нашими сябрами, что хочет сделать Путин. Вот, как не познищали наших людей, чему мы хочем всех выпустить в штурму, бо это наш народ. Нам треба, головне, коштовність чоловік, щоб заховати нашу державу, незалежність. І тоді ми відбудуємо все. Пагадзіцеся, што ацэнкі Зянона Пазняка досыць аптымістычныя. Чаму цікава слухаць ягонае стратэгічнае бачанне сітуацыі?
Калі чалавек за 2 гады да распаду Савецкага Саюза казаў, што камуністам канец, ніхто не верыў, а так і здарылася. Я бачыў інтэрв'ю Пазняка украінскаму тэлебачанню за 96 год. Там ён казаў, што Расія нападзе на Украіну. Таксама ніхто не верыў. Прайшло 18 гадоў і прывет, гэта здарылася. Я бачыў інтэрв'ю Белсату за 2008 год, дзе Пазняк дакладна апісаў сённяшнюю сітуацыю. І вайна ва ўкраіне, і вайна на Блізкім Усходзе, Ізраіль, Іран, і геапалітычныя разборкі, Беларусь разменная манета, і важна выйсці з гэтай сітуацыі. Але я задаў Зенону Станіславовичу пытанне, якое тычыцца, можна сказаць, сённяшняга дня, пытанне ад гледашоў. А калі гэтая жудасць у Беларусі скончыцца? І Пазняк адказаў досыць дакладна. Дакладна гэта жудасць скончыцца тады, калі разваліцца расійскі мордар. Кастусь сказаў так: і тады Беларусь зажыве шчасліва, калі маскалями тады. Усё застаецца. Так вот, пакуль будзе існаваць расійская імперія, неважна, якая яна будзе, там будуць хорошыя рускія, не мае значення. Пакуль існуе імперія, яна будзе праводзіць імперскую палітыку супраць народа. Так вот, зараз ёсць шанс. Для ўсяго вольнага свету ёсць гэты шанс. Але інтарэсы чырвонцаў для іх важнейшыя. І таму яны гэты шанс марнуюць, і, напэўна, змарнуюць. Але праўда такая, што калі будзе разбураны мордар, калі ён не будзе, калі эта імперія Расіі не будзе існаваць, тады будзе воля, свабода, тады мы абновімся як вялікая нацыя і вялікая культура. Калі гэта здарыцца канкрэтна, сказаць цяжка, але яшчэ раз паўтару, от цяпер якраз ёсць шанс. А датычна кароткатэрміновых сцэнароў, тут Зенон Пазняк кажа, што поўная непрадказальнасць. Можа быць шмат гэтых сцэнароў, можна памыліцца ў ацэнках, не разумеючы цалкам усёй сітуацыі, якая адбываецца. Таму што пэўна, што будуць спрабаваць упіхнуць Лукашэнку ў вайну з Украінай. Это выгадна Крымлю, той будзе ўпірацца. Ярлык на княжанне Лукашэнку дагэтуль не далі. Дадуць ці не дадуць, невядома. Пэўна, што паспрабуюць скінуць яго падчас так званых выбараў, якія плануе рэжым. Ну, Лукашенка цёрты калач, ён можа і адпятляць. Таму нешта тут прадказваць можа быць вельмі шмат сцэнароў. Ну, а пакуль Беларусь будзе дасягаць гэтых станоўчых стратэгічных перспектываў, могуць адбыцца вельмі непрыемныя рэчы, вельмі непажаданыя. Мы абмяркоўвалі з Зянонам Пазняком выказванне украінскага дэпутата Олега Дунды, што ўкраіне магчыма было б выгадна зайсці на тэрыторыю Беларусі у межах несіметрычных адказаў, каб паслабіць Крэмль. Ну і гэтае выказванне, многія выказаліся крытычна датычна яго, таму што яно можа несці такія сур'ёзныя рызыкі ў адносінах паміж нашымі народамі. І раней гутарка была зусім іншая, пра тое, што будзе створанае беларускае вызвольнае войска, якое зойдзе ў Беларусь, народ падтрымае, лукашэнкаўскія там вайсковыя падраздзяленні падтрымаюць. І ўвесь гэты канструкт уратуе Беларусь ад дэстабілізацыі. Гісторыя з заходам украінскага войска – гэта зусім іншая гісторыя, вельмі небяспечная. І калі прадстаўнікі дэмсілаў пачалі крытыкаваць такую ідэю, то з'явіліся новыя эксперты з Украіны, датычныя да сувязяў з беларускімі дэмсіламі, якія пачалі казаць, што відпавядаем на дзіцячыя запытанні беларусів, што беларускі народ вінаваты, што быў напад з Беларусі, беларускі народ вінаваты, што Лукашенко ўзурпаваў уладу на столькі гадоў, і народ не можа там узяць удзел у справядлівых выбарах, і гэтак далей. Гэта адчасткі, канешне, праўда. Гэтыя людзі, даруйце, ў 2020 годзе, калі зачышчалі беларускі плацдарм, вынішчалі, ўжо там развязвалі рэпрэсіі і генацыд, то вось гэтыя людзі, якія сёння кажуць там пра магчымы заход украінскіх войскаў у Беларусь, ці колы, звязаныя з гэтымі людзьмі, вялі нармальны бізнес з Лукашэнкам на нафце, варошалі мільярдамі. Усё было ў парадку, партнёры, нават сёння каналы камунікацый захаваліся. А вінаваты беларускі народ. А задаеш пытанне вайскоўцам украінскім, якія на франтах, яны вельмі асцярожныя ў ацэнках. Я прыгадаю інтэрв'ю
недавні з гісторикам Александром Алфёровым, да, гісторик, кандидат навук і офіцер легендарної 3-й асобнай штурмовой бригады. Ён кажа, што пытанне з заходам украінскіх войскаў у Беларусь вельмі далікатнае, трэба пра іншае гаварыць. Расія наш супольны вораг. Захад нас не разумее, значыцца, трэба ствараць новы геапалітычны цэнтр. А спачатку пашыраць гарызантальныя сувязі, вось пра што трэба думаць. А варыянт заходу ў Беларусь, ну адно, калі б лукашэнкаўцы самыя напалі. А калі гэтага не здарыцца і зойдуць украінцы, это вялікая праблема. І вось што пра гэта думае Зянон Пазняк. Гэтае пытанне, якое падымаецца, абавязкова павінна быць распрацованы беларусамі на канечны выпадак. Мы не ведаем, калі ён будзе, можа гэта не будзе. Але наобразна. Таму што калі гэта пытанне ўзнікне, ні адзін украінскі салдат не павінен быць на Беларусі. Калі гэта здарыцца, гэта будзе катастрофа. Это элементарная рэч у палітыцы. Беларуская свабоду і вызваленне ад рэжыма павінны вырашыць самі беларусы. Украінцы толькі могуць дапамагчы там зброяй, палітыкай і гэтак далей. Ни один солдат не повинен там быть. Это элементарно, тем больше вот эта провокация, как зашли целые отделы. Вы разумеете, когда заходят целые отделы, что отбывается? У международном плане как это будет оцениваться? Как напад на другую краину, как оккупация. Беларусь не денежная война. Это вы забудьте, всякие посылки там на Организацию Объединенных Наций, что те, которые представили свою территорию, и она лічится правильно. Только представил Лукашенко, який здушив мільйонні протести супроть його, які признані нелегітимним, які признані узурпатором і признані халоєм Москви. І він привів ці орди московські. Причем тут Беларусь, причем народ? Тут ситуация такая, как не администрована в международном законодательстве. Ну так думайте головой. Вот. Тому это зовсім не та ситуация. И коли б такое здарилося, международная думка и политичная, все одразу возникает питание другое. Коли б увайшли украинские войска у Беларусь, это совсем другая ситуация, когда белорусские войска вошли на Украину. То, что хочет Путин, хочет Лукашенко, ну Лукашенко не хочет, Путин. Войсковые наши уже кажут, что мы будем сдаваться. Они не хотят воевать. Это совсем другая ситуация. А когда заходят войска іншої країни, что повинна робить эта армия, якая под Лукашенко? Что она будет робить? Як ей себе поводить? Вы знаете что? Она будет выполнять загады. Это война. Это война. И справа не в тем, что здарится вот непоправно, а справа у историчной оценки этой з'яви. Категорично не можно допустить, как пролилась кровь поміж украинцами и белорусами. Это будет стогоддзі. Это не можно допустить категорично. И вот стратегия Путина заключается в том, как сутыкнуть украинцев и белорусов. Вот чего он пихает Лукашенко, не разумея, что будет. Як только это отбудется, все, ему только стригчі купони. Тому що треба знищити і Білорусь, треба знищити і Україну. Руками українців буде знищатися Білорусь, тому що зрозуміло, що українська армія і білоруська не порівняні. Тоді на цю територію заходить Росія, це буде воєнний плацдарм, Білорусь знищена і політично, і, як кажуть, економічно, і воєнно. І те ж саме з Росією. З України, пробачте. Ось у чим заключається стратегія Путіна. Пад поўнай версіяй гутаркі пачалі з'яўляцца каментары, што Зянон Пазняк усё кажа правільна, але не дае канкрэтных рэцэптаў. Не тлумачыць па пунктах, што трэба рабіць. Крок такі, крок такі, крок такі. Ну то я яшчэ раз акцэнтую ўвагу. Якая ў нас на сёння сітуацыя? Ёсць рэжым Лукашэнкі. На дадзены момант кантралююць Беларусь. Там у гэтым рэжыме, дарэчы, я ведаю,
Ёсць асобы адносна беларусацэнтрычныя, вось яны маскуюцца, але все адно гэтаму рэжыму у пэўнай перспектыве канец. Гісторыя скончыцца. Ёсць дэмсілы, там папулярныя суб'екты гэтых дэмсілаў, дакладней не папулярныя, а вядомыя, якія кажуць, ці мы, ці ніхто пасля Лукашэнкі. Іншых варыянтаў няма. Вот будзе эта сітуацыя 50 гадоў працягвацца, маем нацыянальнага лідара, самі выбралі, самі прапанавалі, самыя выбралі. І толькі мы. Ну, папулярнасці няма, палітычных перамог абсалютна ніякіх няма. Это далёка ад мэтаў і жаданняў народа ў шырокім сэнсе слова. І лагічна, што павінная паўстаць новая сіла. І вось пра гэтую сілу заэвалюявана кажа Зянон Пазняк. Конечно, режим вельмі моцна нас панічыў. Ён практычна знішчыў наш палітычны клас. Шмат хорошых людзей сядзяць у турмах, павыганялі, безумоўна. Але сілы ёсць. І потым ёсць яшчэ одна вялікая сіла, якую я не буду гаварыць, каб не даваць ім аргументы. І гэта сіла вялікая, і гэтым наша надзея і аптымізм. І так будзе. Вельмі важна, каб былі людзі, былі палітыкі, былі адпаведныя групы, якія гэта разумеюць. Ось, якія разумеюць, як трэба дзейнічаць. Я хачу удакладніць, Зінон Станіславович. Тая вялікая сіла, якую вы не назвалі, прадбачліва не назвалі, ну, ці можаце удакладніць? Я правільна разумею, што гэтая сіла ўнутры Беларусі, а можа быць нават і ўнутры гэтага персаналісцкага рэжыма, ці можна сказаць штосьці больш? За межамі Беларусі жыве больш 2 мільёнаў беларусаў. В адной Смоленскай вобласці тут. Больш 2 мільёнаў. Они арганізаваны на інстаграме. І беларусы жывуць. Выехаў 1 мільён апошні час, далейшы. Рэальна выехаў 1 мільён. Пакуль што яны не парваліся. Таму мы становімся планетарной нацией. Наша сила не только Беларусь. Але это наша сила. Ну, не раскрыў Зянон Пазняк падрабязнасцяў датычна гэтай вялікай сілы, але з улікам ягонай прадбачлівасці гучыць аптымістычна. Як ужо гучала ў сённяшнім відэа, беларусы інтуітыўна адчуваюць, што будуць змены. І трэба быць у кандыцыях, трэба быць падрыхтаванымі. Трэба разумець нашыя нацыянальныя мэты, нацыянальныя інтарэсы. Ну і рабі, што можаш, і будь, што будзе. У нас ёсць канкрэтная прапанова. Для тых, хто ў бяспецы. Падпішыцеся на канал Рацый, памажыце нам парадай, таму што не працуем ні на якога дзядзішку, ні з усхода, ні з захада, а працуем на карысць Беларусі, на карысць беларускага народу. Да сустрэчы.